Шмат экспертаў, ацэньваючы ролю ЗША у замежнай палітыцы і ролю Беларусі ў замежнай палітыцы ЗША, казалі, што да Беларусі справа дойдзе, можа, праз год, можа, яшчэ далей, таму што Беларусь не з'яўляецца прыярытэтам у замежнай палітыцы ЗША. А тут высвятляецца, што гэта не зусім так. 26 студзеня дзяржсакратар ЗША Марк Рубіо паведаміў, што паводле намаганняў ЗША была вызвалена амерыканская грамадзянка з беларускай вязніцы. Потым мінулым тыднем з беларускай вязніцы былі вызвалены яшчэ 3 чалавекі, у тым ліку журналіст Радыё Свабода Андрэй Кузнечык. Курыруе гэты працэс сам Марк Рубіо. А то бок увага да Беларусі ёсць, і дзяржсакратар ЗША заявіў, што ЗША патрабуе вызвалення ўсіх палітзняволеных у Беларусі. Яшчэ больш цікава, што газета «Нью-Йорк Таймс» надрукавала матэрыял, паводле якога ідуць перамовы паміж адміністрацыяй ЗША і беларускім кіраўніцтвам.